Дзе праходзіць мяжа паміж цярплівасцю і самапрыніжэннем? Што і калі сапраўды можна перацярпець, а дзе не варта папускаць ані на імгненне? Сапраўдныя беларускія цярпілы, хто яны? Зараз раскажу. Сябры, падарожнічайце. Гэты свет увесь ваш. Горы, акіяны, пустэльні, джунглі. Гэта таксама і ваша. Не забывайце ўзяць з сабой комфортны абутак і тэрмас з гарбаткай. Таксама не забудьте поставить подобайку, подписаться, написать комментар, поделиться відэа з сябрамі, калі для вас гэта бяспечна. Памятаеце гульню «Хто я?», у якой кожны з яе ўдзельнікаў чапляе сабе на лоб паперку з напісаным імем персанажа і з дапамогаю наводных пытанняў спрабуе здагадацца, хто ён. У жыцці ж, якое, як мы ўсе ведаем, адна вялікая гульня, часам здараецца, што і без усялякіх удакладненняў можна зразумець, хто перад табою. Дастаткова словаў і ўчынкаў гэтага чалавека. Надоечы карыстальніца соцсеткі X апублікавала фота пачка масла ад пастаўскага малочнага завода. У каментарах адразу ж палыхнула з-за надпісу на абгорцы «Сделано в Беларусі». Беларусы не поверылі, што гэта сапраўды нашае масла. Маўляў, расейцы, спекулюючы на добрым іміджы беларускіх харчоў, у прыватнасці малочкі, часцяком падрабляюць сваю нізкаякасную прадукцыю з мыцішчанскіх гаражоў, дадаючы ёй беларускую прапіску. Каментатары ж з-за парэбрыка у масе сваёй пачалі смяяцца з закамплексаваных бульбашоў, у якіх падгарэла ўсяго толькі з аднаго слова. І 100-500 раз даводзіць, што правільна не Беларусь, а Беларусія. Высветлілася, аднак, што рацыі не маюць ані тыя, ані тыя. Пастаўскі малочны завод патлумачыў. Маўляў, так, масла нашае, зрабілі яго на замову расійскай гандлёвай сеткі «Монетка». И додал. На упаковке надпись имеет место быть. Это не запрещено ничем и никем. Хотя лично нам это слух режет очень. Но, как говорится, кто платит, тот и заказывает музыку. Именно такая надпись – это требование заказчика. І вось мне цікава, наколькі моцна Беларусія рэжа слых вытворцам і колькі каштуе іхнае можна пацярпець. А калі заўтра прапануюць, да прыкладу, абазваць апошнімі словамі кагосьці з блізкіх дырэктара прадпрыемства Георгія Касценя, альбо зняць сподні і нахіліцца, колькі замоўцу-вычварэнцу трэба будзе выкласці за гэткае можна пацярпець. Я не заклікаю, крый Божа, папросту тэарэтызую, карціць зразумець глыбіню пакутаў пастаўскіх малочнікаў. Если можем потерпеть, значит надо потерпеть. Дарэчы, а вы ведалі, што прымаўка «хто плаціць, той і замаўляе музыку» вядомая ў самых розных краінах і ў самых розных мовах. І сэнс паўсюль аднолькавы. Той, хто фінансуе нейкую справу, мае права пастанаўляць, як гэтая справа будзе рэалізоўвацца, выконвацца. Прымаўка сягае каранямі ў завядзёнку ў рэстарацыях, дзе наведнікі плацілі музыкам за выкананне канкрэтных песняў. Недзе адтуль, напэўна, пайшоў і менш цэнзурны аналег. Хто дзяўчыну вячэрае, той яе і танчыць. Акрамя першапачатковага сэнсу пра вырашальнае слова спонсара, аднак захавалася і адсылка да маральнага выбару тых, хто грошы прымае. Прыемнага мала, але за чырык можна і пацярпець. Варта адзначыць, што рэстаранных музыкаў яшчэ за саветамі пачалі называць лабухамі. І стаўленне да іх у прафесійным асяроддзі было прыкладна гэткае самае, як і да ўдзельніц бартэру патанчыць за вячэру. Маўляў, адмовіліся ад уласнага «я» дзеля лёгкіх грошай. І штораз, калі я бачу падобнае адмаўленне ад свайго, ад самога сябе на карысць чужога дзеля нейкае аднамомантнае выгады, я штораз задаюся пытаннем. Дык а колькі каштуе тваё можна пацярпець, лабух?
Ці вартая плюс одна прададзеная тона масла абразы тваёй краіны? Якая сапраўдная цана замены беларускамоўных школьных падручнікаў на расейскія? Колькі і калі мы заплацім за ўдзел нашых дзяцей у прапагандысцкіх мерапрыемствах БРСМ ды летніках расійскіх вагнераўцаў? І галоўнае, навошта тым, хто не лабух і не цярпіла, удзельнічаць у падобных сеансах самапрыніжэння? Зрэшты, якраз тут адказ ёсць. Ну, ось да прыкладу. Азаронак на СТВ зладзіў цэлае ток-шоу «Да-но» з пытаннем «Беларуская мова, ці патрэбная яна тым, хто размаўляе па-расейску». Я разумею, на чыю замову працуе гэты адмарожаны лабух. Я нават не здзіўлены прапанове выпускніка беларускамоўнай школы, а затым і Акадэміі муз Руслана Пятрочынкі. Замяніце без таго рэдкія лекцыі па беларускай мове неабавязковымі факультатывамі. Лабух і рэнегат. Якія тут могуць быць пытанні? Ведаеце, хто найбольш шкоды прынёс беларускай мове? Тыя, хто ў пачатку 90-х стаў ее навязывать, те, кто стал насильно ее везде вставлять, те, кто стал переводить на белорусский все вообще подряд и вокруг. Белорусский язык может уйти в прошлое, если его не поддерживать. Но с другой стороны, я считаю, что поддерживать белорусский язык нужно не ставя какие-то часы на учебе в школе либо в университетах, а, возможно, факультативами, без оценок, иными средствами от общества и от государства поддерживать язык, чтобы мы его знали. Я тоже учился в белорусскоязычной школе, и поверьте, когда я поступил в академию после школы, это был кошмар, потому что термины в физике, в математике я знал на белорусском языке, там пришлось все переучивать, и это было сложно. Куды важнейшае тое, што рабілі ў студыі астатнія. Удзельнікі каманды, якая адстойвала важнасць роднай мовы, і гледачы, якія большасцю галасоў падтрымалі беларушчыну. Итак, побеждает синяя команда с процентом 69, то есть почти 70% за то, что надо поддерживать еще немножко, так сказать, помогать нашей родной матчиной белорусской мове. Калі ў краіне ўсё нацыянальнае нішчыцца і ганьбіцца, калі магчымасць публічна выказвацца ў абарону не толькі беларушчыны, але і нагул нармальнасці і адэкватнасці практычна адсутнічае, варта прыходзіць нават на гэткую мярзотную пляцоўку, як у Азаронка, каб голасна засведчыць: мы ёсць, нас шмат, нашая мова і культура патрэбныя, нашая краіна – гэта мы. Сколько выбирают на белорусском языке? Вот в призыв в целом. Бывает по-разному на самом деле. Но, как правило, от 30 до 50%. На самом деле. 30% всех призывников? Так точно, на присяге. Вот в моем опыте, когда я работаю в рамках, как идеолог, принятия военной присяги, огромное количество людей изъявляют желание принимать присягу на белорусском языке. И это слышно, все командиры это слышат. И никто никогда никому не запретил принимать присягу на белорусском языке. Ну і па скрыптум. Сведчыць беларускасць можна і варта не толькі і не столькі ў межах ганебнага прапагандысцкага ток-шоу альбо ў каментарах пад зашкварам чарговых пастаўскіх малочнікаў. Але і на куды больш важнай пляцоўцы – у штодзённым жыцці. Размаўляйма па-беларуску, сябры. Майма гонар і самапавагу. Будзьма беларусамі, а не нейкімі там бязроднымі лабухамі і цярпіламі. Понимаю. Что поможем, блядь? Нормально, нахуй. Как треба быть, блядь. Не, ну что ты уже, пацан, ты ж не расист, правда? В смысле? Ну, ты, может, ты, приезжих иммигрантов любишь, нет? Это в смысле? Ну, ты не расист, блядь, так. Гитлера не любишь? Это же фашист. Во, правильно. Ты белорус, наш мафия русский, а русский ваш не белорус. Ведаешь? Нахуй мы нам это фашизм, правда, блядь? Это расисты все, блядь. Любим мы всех, блядь. Нахуй нам. Погоню наляпили. Россия, блядь. Какая она белая? Майка годная, цыполочка, блядь, черное поло, нахуй, модная майка. Такой хуйней залетел, бачишь, блядь? Где пацаны, нахуй, для дома сестры, и помогли, правда? И биться, блядь, не треба. Ну, пиздел червоно-белый. Не притримывайся таких, блядь, брызких, нахуй, идеологий, блядь. Ну, пиши белорусский радусин, ну все. Коллективный националист. Все, братан, давай. Давай,